Прывітанне! Я Саша Бабкова і гэта рубрыка «Мова з дома», у якой мы тлумачым распаўсюджаныя памылкі ў беларускай мове і вучымся размаўляць правільна. Табе, цябе. Сумую па табе ці па цябе. Асабовы займеннік цябе ў залежнасці ад склону можа мець цвёрдую ці мяккую аснову. Формы роднага і вінавальнага склонаў маюць мяккую аснову. Формы давальнага, творнага, меснага склонаў цвёрдую. Задайце пытанне. Каго? Цябе. Каму? Табе. Кім? Табой. Пры кім? Пры табе. Запрашаю каго? Цябе ў кіно. Перадаю каму? Табе прывітанне. Падказка. Калі вы забыліся, якая аснова мяккая ці цвёрдая павінна быць у тым ці іншым склоне, або не можаце вызначыць сам склон, тады замест гэтых займеннікаў падставіце займеннік «я» у патрэбнай форме. Форме «мяне» будзе адпавядаць займеннік «цябе», а форме «мне» – «табе». Дапамагу табе заўтра. Сустрэну цябе каля пад'езда.